падыскутаваць на тэму звароту, які з'явіўся, звароту беларускай інтэлігенцыі да літоўскага сейму, з тым, каб літоўскія ўлады перадалі парэшткі нацыянальнага героя Беларусі Кастуся Каліноўскага для перазахавання ў Беларусі. З гэтай нагоды ўзнікла вялікая спрэчка, раскалола інтэлігенцкае грамадства Беларусі на два супрацьлеглых лагеры. Тым не менш, можна я, перш чым дам слова камусьці з дыскутантаў, пачну з такога. Скажите, кай ласка, фактычна вядома прызначаная дата пахавання парэшткаў Кастуся Каліноўскага тут у Вільні, 22 лістапада. Ці ёсць сэнс нам зараз пра нешта дыскутаваць? Калі ласка, гаспадар Алесь. Ну, па-першае, хочу сказаць, наколькі я маю інфармацыю ад літоўскіх калегаў, гэта дата яшчэ не канчатковая. Гаворыць пра 22-ю, гаворыць пра 29-ю. Ёсць нават прапанова, нехта выказаў перанесці на травень наступнага года. А па-другое, нават незалежна ад таго, вызначана, не вызначана, нам проста трэба паразмаўляць, сваім асяродку. Таму што сапраўды, кажаце, пра раскол, я б так уже не казаў пра такі нейкі сур'ёзны раскол беларускай інтэлігенцыі, але то, што разышліся меркаванні людзей, якія, в прынцыпе, займаюць адну і тую ж пазіцыю, думаюць пра Беларусь. В сітуацыі Каліноўскага думаюць трохі па-рознаму думаюць пра Беларусь. Вось бачыце, я ўжо сабраўся квіткі на 22 лістапада набываць у Вільню, каб прыехаць сюды з сям'ёй на пахаванне, але, гаспадар Андрэй, ўсё ж такі варта. Найперш мушу таксама павіншаваць яшчэ раз Алеся з перамогай за выдатную працу, якая каштавала Алесю, я адчуваю, многіх гадоў паездак, пошукаў. Безумоўна, варта дыскутаваць, таму што гісторыя 22 лістапада не скончыцца на гэтым. І мне было б сорамна, калі б такога звароту не з'явілася. Мне было б сорамна, калі беларускае грамадства не паказала, не задэкларавала сваё стаўленне да Каліноўскага і сваё жаданне, сваю гатоўнасць ушанаваць ягоную памяць там найлепшым магчымым чынам. Такім чынам, мы пачулі ўжо ад гаспадара Андрэя Данько аргумент. Яму было сорамна, калі б такі зварот не з'явіўся. Гаспадар Алесь, вам не сорамна, што такі зварот з'явіўся? Мне не сорамна. Мне не сорамна. Я таксама за перапахаванне Каліноўскага ў Беларусі. Пытанне толькі ў якой Беларусі. У якой Беларусі гэта рабіць? Мы зараз будзем аддаваць каму? Это ж наіўна думаць, што петыцыя інтэлігенцыі і хто, шаноўны Олег Трусаў ці нехта іншы атрымае зараз парэшткі і будзе вырашаць іх лёс. Адна сітуацыя магла быць нейка па-іншаму выглядаць, калі б, напрыклад, Міністэрства замежных спраў Беларусі. Урад Беларусі звярнуўся да ўрада Літвы, і размова ішла на міждзяржаўным узроўні. Тады ёсць, хоць я нават в этой сітуацыі я б не веру беларускім уладам. Не веру таму, што я ўжо пісаў, здаецца, пра тое, што калі ацэньваць рэальна, скажем так, ідэйную канцэпцыю, ідэйнае напаўненне Рэспублікі Беларусь, мы маем сёння не беларускую дзяржаву, а маем дзяржаву такую заходнерускую дзяржаву, якая, называецца Рэспубліка Беларусь, но ўлада робіць усё, каб это просто быў паўночна-заходні край Расіі. Робіць ва сваёй унутранай палітыцы ў галіне культуры, ў галіне адукацыі, ў галіне гістарычнай памяці. Не ўсё атрымліваецца ў іх. Але тое, што тут можна прыгадаць і словы нашага першага чыноўніка у дзяржаве наконт таго, што беларусы тыя ж рускія, толькі са знакам якасці. Я не думаю, што это так агаварыўся чалавек. Гаспадар Андрэй, прагучалі словы пра тое, што не верыць сённяшнім уладам Беларусі. Вы верыце, ці як вы бачыце сабе сітуацыю, што прыслухаліся да тых, хто падпісаў зварот літоўскія ўлады і кажуць, прыязджайце, забірайце. Вы са гаспадаром Олегам Трусавым і Святланай Алексіевіч будзеце сустракаць на мяжы і далей што? Першае. Сучасная Рэспубліка Беларусь гэта не заходнеруская дзяржава. І вельмі памылкова думаць, што гэта так, і калі мы думаем, што гэта так, калі мы сыходзім з гэтага пасылу, то мы не разумеем тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, і мы не зразумеем таго, што там будзе адбывацца заўтра. Гэта першае. Другое.
Пытанне не ў тым, веру я ці не веру. Пытанне ў тым, што мы не павінны, а я вот у аргументах вельмі многіх тых людзей, якія крытыкавалі нас, падпісантаў зварота, я бачу вельмі памылковае і небяспечнае атаясамленне грамадства з дзяржавай. Для мяне важна, каб такія пытанні абмяркоўвала і вырашала таксама грамадства. Я хачу, каб голас грамадства тут быў першы. І нам трэба разумець, што в этой сітуацыі, у якой мы ёсць. Так, я вам дам такі прыклад. 1,5 года таму Павел Белавус, Пальчес і Матолька кажуць: не, у такой дзяржаве мы не будем святкаваць 100-годдзе БНР. І не было б ніякага 100-годдзя БНР у Мінску. Это было б пазітыўна ці негатыўна? Это было б натхняльна ці расчароўвала б? Тое 100-годдзе БНР дало гіганцкі штуршок моладзі, культуры, абмеркаванням. Гэтыя кадры таго 100-годдзя, яны яшчэ дагэтуль, напэўна, всім нам памятаюцца, так, яны ў нас засталіся. Уявім сабе, што мы сказалі: не, святкуем 100-годдзе БНР у Нью-Йорку, Вільні, Варшаве, Беластоку, але не тут. Аналагічная сітуацыя і тут. Якая б ні была дзяржава, якая б ні была адміністрацыя, грамадства мусіць гаварыць, мусіць падаваць свой голас. У гэтым наша задача сёння. Спадар Алесь, калі б не было ініцыятыўных людзей Пальчеса, Матолька, Белауса, як сказаў Андрэй, не было б БНР 100. Калі б не было упартасці Глеба Лабадзенка, не было б помніка Касцюшку. Можа быць, а што вы кажаце, у дадзеным выпадку з парэшткамі Каліноўскага трэба чакаць, пакуль улады зробяць, самім нічога не рабіць? Безумоўна, трэба рабіць і трэба пашыраць памяць, трэба намагацца, каб у Беларусі з'явіліся нарэшце помнікі Каліноўскаму, і лепш не адзін. Трэба шмат што рабіць. Трэба працаваць, пашыраючы гэту памяць. Адказ на прыклад, які прывёў Андрэй, вельмі добры прыклад. Таксама, дарэчы, я вельмі быў рады, што ўсё ж такі такім фармаце адбылася святкаванне юбілея БНР. Але ёсць іншы прыклад. Красавік гэтага года. Крыжалом у Курапатах. Разумееце, тут можна шмат казаць пра важнасць для Беларусі, каб грамадства нешта рабіла і так далей. Но мы проста робім пэўны эксперымент з парэшткамі для Беларусі проста святога чалавека. Нацыянальны герой мы аддаем у рукі тых, хто наладзіў перад Велікднём крыжалом у Курапатах. Хто ініцыятар, мы добра ведаем. І спыніць, як гэта наогул спыніць, як можна гарантаваць, каб не былі апаганены гэтыя парэшткі, каб гэта было ўшанавана. Все. У Літве тут адбудзецца проста працэдура на самым высокім дзяржаўным узроўні. У прысутнасці прэм'ер-міністра, наколькі я ведаю. Існуе дзяржаўная літоўская камісія, тут поўная гарантыя, што все гэта будзе ушанавана, уганаравана, і нічога Беларусь ад гэтага не страціць. І тым больш, наколькі я ведаю, зноў жа за размову з літоўскімі калегамі, пытанне пра перапахаванне Каліноўскага ў Беларусі, яно не закрытае. Да гэтага можна вяртацца, да гэтага трэба вяртацца. Я разумею, што гэта петыцыя таксама мае свой сэнс, і вельмі важна, што яна з'явілася, відаць, просто я весь час думаю пра наступствы гэтага. І чаму я так свой час рэзка выступіў у Фейсбуку, таму што, сапраўды, да, літоўцы згаджаюцца, літоўцы перадаюць, а што далей? Дзе гэта будзе, як гэта будзе, хто будзе вырашаць? Для мяне гэта было вельмі важнае пытанне. Не кажу пра, тут есть яшчэ праблема Вільні папросту. Спадар Андрэй, сапраўды важнае пытанне. Да, БНР 100 адсвяткаваць можна, зрабіўшы это ўсё за народныя грошы. Паставіць помнік Касцюшку можна за народныя грошы, а пахаваць парэшткі, месца, ўсё астатняе без уладаў не абысціся. Што ўжо пахаваць Каліноўскага, я ўпэўнены, што беларускі народ за народныя грошы пахаваў бы добра. Дзе? Там гаварылі таксама, выказваліся канкрэтныя ідэі. Напрыклад, была прапанова, я разумею засцярогі некаторых людзей, але была прапанова вельмі рэалістычная з боку касцёльнай іерархіі, прапанова пахаваць яго пры адным з касцёлаў менскіх.
Ну, гаворка была, конечно, про Залатую горку, напэўна, дзе ёсць могілкі, дзе магчыма пахаваныя таксама паўстанцы, але выказваліся справядлівыя засцярогі, што ну, не вельмі было б добра, што вот, як бы, Каліноўскі толькі на касцёльнай тэрыторыі, да, ні адной канфесіі належыць. Але, разумееце, тут сама трошкі логіка ваша няправільная. Калі мы ўявім сітуацыю, што гэты зварот, падпісаны інтэлігенцыяй, мае сэнс, мае ўплыў, то гэта азначае, што і дзяржава прызнала б і падтрымала б і арганізавала. І тады ну, вырашылася б гэтае пытанне, так, як, ну, вот, так ці іначай. Тут пытанне ў тым, што гэты зварот ён патрэбны, каб падштурхнуць, каб паказаць волю грамадства, каб паказаць, што гэта важна. Так. Я ўпэўнены, што сам факт гэтага звароту ну, прымусіць Міністэрства замежных спраў Беларусі інтэнсіфікаваць тыя кансультацыі, якія там ішлі па дыпламатычных каналах па гэтым пытанні прыезду сюды, каго прыезду, калі будуць хаваць тут пытанні іншыя, якія там рашаюцца. Ну, але, дарэчы, вы тут, я хочу вам сказаць, што вы робіце памылку. Вы так ад самага пачатку сказалі, што вы-то за пахаванне Каліноўска ў Менску, правильно я зразумеў? Што в ідэале вы пахавалі в Беларусі. І вы адразу адсякаеце тут шматлікую, я ведаю, бо это Вільня. І тут, конечно, для віленчкоў гэта важнае пытанне. Віленчы хацелі б, каб іх Каліноўскі заставаўся тут. Я разумею пачуцці віленчкоў. Але я таксама разумею, што пахаванне Каліноўскага, перапахаванне Каліноўскага ў Менску азначала б з'яўленне ў Менску новай святыні для беларусаў. Святыні, якую б наведвалі тысячы людзей там. І вельмі важны момант, які я вынес з гэтай дыскусіі. Калі я аналізаваў тых, хто публічна альбо ў сацыяльных сетках таксама публічна выступаў супраць ідэі звароту, супраць за пахаванне ў Вільні, супраць ідэі пахавання ў Беларусі, то я ўбачыў, што сярод тых там многа цікавых падзелаў. Там ёсць падзел пэўны паміж, скажем, правымі і левымі. Ну, ці, скажем так, як бы правымі і лібераламі, можа так сказаць лепш. Ёсць падзел паміж рамантыкамі і рэалістамі. Ёсць падзел паміж эстэтычны чыста падзел. Так, калі я чытаю Пазняка, што, допустим, вот ён за тое, каб перанесці Гаруна у Беларусь, бо Гарун выпадкова памёр у Кракаве, але ён супраць таго, каб пераносіць Богдановича, бо з гэтым звязана легенда, шмат у культуры, значыць, што ён ляжыць у Ялце. Я думаю, дарэчы, я думаю, а ці бачыў Пазняк там, вот, як бы, як ён там ляжыць, ты Богданович у Ялце, вот ён там, асабліва зараз. Вось. І сярод гэтых важных падзелаў, якія былі, я заўважыў гэты падзел, што амаль татальна беларуская эміграцыя выступае за пахаванне Каліноўскага у Вільні. Пазняк, Сань, причем вельмі розныя людзі з эміграцыі. Так? Людзі, которые, я подозреваю, некаторыя з іх рукі ад синдрому не пададуць. Але эміграцыя выступае за тое, каб пераважна, каб Каліноўскі быў пахаваны ў Вільні. А беларускія дзеячы пераважна, так я вот паглядзеў там спіс, Глеб Лабадзенко, Алена Макоўская і так далей, так, Дзячкоў з Магілёўскага ТБМ, які так много робіць для ўмацавання беларушчыны. Вот мне такія людзі, як Дзячкоў, яны для мяне арыенцір. Это тыя людзі, на якіх трымаецца рэальная Беларусь, рэальная беларушчына там, у Магілёвах, у Берасцях, у Мазырах, у Гомелях. Яны для мяне важныя. Яны выступаюць за пахаванне ў Менску. І другое. Калі мы паглядзім на, апытанка на нашай ніве, яна дае такі зрэз, вот што думае нацыянальна актыўная частка нашага грамадства. Апытанка на нашай ніве таксама дае выразна, 2 да 1. Людзі галасуюць за тое, каб Каліноўскі быў перапахаваны ў Менску. Калі мы возьмем такія пляцоўкі, якія ўжо далей трошкі адыходзяць нацыянальна актыўнага грамадства, вот онлайнер узяць. Там і паглядзім онлайнер Тутбай, і паглядзім там на форумах онлайнера Тутбая пад артыкуламі лайкі, дызлайкі. Там гэтыя адносіны яшчэ большыя, там фактычна 10 супраць 1. І вывод мой, першае, інтэлігенцыі, лідарам інтэлігенцыі, лідарам эміграцыі трэба трымаць руку на пульсе грамадскіх настрояў. Трэба прыслухоўвацца да таго, што
думае грамадства. Другое. Значэнне Вільні ў вачах нацыянальнай інтэлігенцыі ці людзей, звязаных з Вільняй, яно не такое, як значэнне Вільні ў вачах сярэдняга беларуса, не заходні рус, гаспадар Смаленчук, сярэдняга беларуса, такі, які ёсць гэты беларус сёння. І трэцяе. Ведаеце, можа быць, я не знаю, я, можа быць, кагосьці тут пакрыўджу ў гэтай зале, альбо закрану нечыя пачуцці. Але ў падтэксце многіх галасоў за пахаванне, перапахаванне Каліноўскага ў Вільні. Мне чулася, прабачце мяне таксама літоўцы, якія тут ёсць, мне чуўся гэты падтэкст. А все-таки Вільня наша. Або будзе наша. І я хочу сказаць, што гэта безадказнасць, гэта бяздумнасць, гэта найгоршае, што мы можам сабе уявіць і чакаць. Я сыходжу з таго, што мы маем гэтыя межы. Чаму беларусы так успрымаюць? Чаму я кажу, што успрыманне шырокім грамадствам Вільні, яно не такое, як успрыманне Зянонам Пазняком Вільні. Таму што мяжа, візы, праблемы, сюды не так много людзей патрапляе. Людзі хочуць, каб такая найбольшая беларуская святыня, як пахаванне Кастуся Каліноўскага, было у Рэспубліцы Беларусь. Там, у яе сталіцы. Што будзе ў будучыні? Я знаю, што так, і беларусы будуць у Вільні, беларуская прысутнасць будзе, і дай Бог, хутка гэтай мяжы не стане. Я веру, што яе хутка не стане. Але там, у сталіцы беларускай дзяржавы, сталіца беларускай дзяржавы заслугоўвае таго, чый пароль будзе «Кого любишь, люблю Беларусь». Господар Олесь, вам слово, что откажете? Вам не падаецца, што з'яўленне магілы, помніка Каліноўскага сапраўды зварушыла, можа быць, людзей, можа быць, нейкай штуршок дала нацыянальнай свядомасці росту яе? Безумоўна, гэта так. На нейкі час так. Но я катэгарычна супраць таго, каб, скажем так, мёртвыя ратавалі Беларусь. У нас ёсць Каліноўскі, ёсць яго парэшткі. І парэшткі не выратуюць Беларусь, ратуюць Беларусь жывыя людзі. А то, што казаў Андрэй зараз, я шмат нейкіх момантаў хочу адзначыць, якія гучаць папросту для мяне абуральна гучаць. Па-першае, адкуль інфармацыя, што былі нейкія кантакты паміж уладнымі структурамі Літвы і Беларусі. Калі мы стварылі ў дзень смерці Каліноўскага, тут была дэманстрацыя, мітынг, стварылі грамадскі камітэт ушанавання памяці паўстанцаў, які я ўзначаліў. Мы сустракаліся з кіраўніком літоўскай дзяржаўнай камісіі, віцэ-канцлерам урада Літвы Матулёнісам і запыталі наконт кантакту. Он сказаў, што некалькі разоў звярталіся ў МЗС Беларусі, ніякіх кантактаў ніколі не было. По нашей просьбе, мы нават не паспелі просьбу сфармуляваць, мы хацелі размаўляць, між іншым, каб прозвішчы паўстанца былі напісаны таксама на беларускай мове. Яшчэ да нашай просьбы аказалася, што сама урадавая камісія прыняла такое рашэнне. Потым я недзе прачытаў на нейкім сайце, што заяву Міністэрства замежных спраў Беларусі, што яны нібыта трымаюць руку на пульсе, што гэта менавіта яны вырашылі, нічога яны не вырашылі. Вырашалі мы, то есть я кансультаваўся з лінгвістамі ў Мінске, як пісаць, тым уліку вінцукамі вечорка мы размаўлялі, як правільна пісаць гэтае прозвішча. Гэты момант вельмі важны, наогул гаворачы пра тое, які будзе лёс гэтых парэшткаў. Далей, калі я на пачатку казаў пра заходнерускую Беларусь, я не меў на ўвазе насельніцтва і людзей. Я меў на ўвазе пазіцыю ўлады, якая сёння фактычна она бескантрольная. Сёння ўлада, там, дзе ўлада, там закон. Тут нічога для іх не пісана і ніхто нічога не зробіць. Калі там пачнуць парушаць нейкія законы, мы ведаем, як жыве Беларусь, слухаючы Андрэя, такое ўражанне, што ў нейкіх розных беларусах мы жывем. Дарэчы, я абсалютна не эмігрант, не збіраюся эміграваць. І сярод тых, хто падтрымаў пазіцыю супраць перазахавання, значна больш людзей, якія жывуць у Беларусі. Можа, сапраўды так неяк, я так спецыяльна не аналізаваў, не адсочваў, большасць неяк паходзіць з заходняй Беларусі. Але, просто это таксама гучыць неяк дзіўна і абуральна трохі гучыць, што это эміграцыя за, значит, Беларусь супраць, а што мы все тут, хто тут прысутнічае ў зале супраць перазахавання, это сёння чемаданы, давай туды за межы. Наконт Вільні. Абсолютно не згажуся, што гэта пазіцыя, тут хаваецца нейкі такі нацыяналізм, імкненне адабраць у літоўцаў Вільню, калі мы выступаем за тое, каб
Кастусь Каліновскі ляжаў там, дзе ён загінуў, там, дзе ён змагаўся, ляжаў разам са сваімі паплечнікамі сябрамі, што, вот, думаю, вельмі важна было для яго самого. Тут гаворка ідзе пра тое, што Вільня не толькі сталіца Літоўскай рэспублікі, это всеми прызнана, і хіба няма у Беларусі сур'ёзнай палітычнай сілы, хто да вас прыйшоў. Вільня таксама часта пры гэтым нашай беларускай гісторыі, і літоўскай, і польскай, і беларускай гісторыі, і жыдоўскай гісторыі. Можна так казаць. І пра гэта не трэба забываць. Каліновскі, Вільні, Каліновскі не на чужбіне. А калі мы гаворым, што мяжа перашкодзіць, каму мяжа перашкодзіць? Ёсць магіла Віктара Каліновскага ў Свістачы. Колькі людзей з'яўляецца, калі там Владимир Хільманович з Агародні праводзіць у дзень яго смерці, збірае там людзей? 15, 10, 20? Это абсалютна не перашкаджае, гэта мяжа прыехаць. І спадзяюся, што калі будзе перазахаванне, вельмі шмат з'явіцца з Беларусі людзей, якія тут будуць прысутнічаць, і тут нават не думаю, што трэба спецыяльна дапамагаць нейкую візавую падтрымку аказваць. Просто гэта частка нашай гісторыі. І Каліновскі частка нашай гісторыі, і Вільня частка нашай гісторыі. І не трэба на гэта глядзець, як на тое, што мы быццам бы ствараем нейкія перашкоды, каб ушанаваць памяць Каліновскага, калі ён будзе ляжаць тут у Вільні. Спадар Андрэй, з'яўленне зварота падзяліла інтэлігенцыю, беларускую свядомую інтэлігенцыю. А што пра звычайных беларусаў, якія ў пераважнай большасці праваслаўныя? А як ставіцца праваслаўная царква да Каліновскага да гэтага часу? Мы ведаем, вы не думаеце, што звычайныя людзі могуць падбітыя, не падбітыя якім-небудзь святаром праваслаўным устроіць нейкія масавыя, я не ведаю, пратэсты ці яшчэ што-небудзь? Як паставіцца праваслаўная царква да гэтага? Разважалі над гэтым тэмам? Я, конечно, не ведаю, что... я не помню за апошнія, не знаю, колькі гадоў, каб был выпадак, нехта падбіты праваслаўным святаром устраиваў нейкія пратэсты ў нас у Беларусі. Спадар Шамко, было такое? Не было, кажа спадар Шамко. Добра, што з боку спадара Смаленчука, мне ў гэтай дыскусіі ўвогуле, якая там вялася, звычайна ў нашых фейсбуках, мне трошки што расчароўвала, раздражняла, гэта той фанатызм і тая вастрыня, з якой часам вялася гэтая дыскусія. Там, калі чытаеш, там часам просто здаецца, што людзі гатовыя взяць рэвальвер і страляць. Мне падаецца, што гэтая дыскусія, она, в прынцыпе, это вельмі пазітыўная дыскусія. Это наша внутрыбеларуская дыскусія. Это дыскусія пра нашы беларускія каштоўнасці. І які б не быў вынік гэтай дыскусіі, ён все роўна будзе пазітыўны, гэты вынік гэтай дыскусіі. Так, я бачу толькі пазітыву ў тым, што яна была. І я хацеў бы тут падхапіць словы спадара Смаленчука і папрасіць таксама ўсіх прысутных в этой зале, што калі перапахаванне будзе адбывацца, а найхутчэй, што яно адбудзецца ў Вільні 22 лістапада ці в іншы дзень, сабрацца і всем нам прыехаць сюды ў Вільню на гэтае перапахаванне. Вельмі добра будзе, калі тут будзе много беларусаў на гэтым перапахаванні. Вось. Што яшчэ тут? Вот вы сказалі, што пасля першага звароту, это быў першы зварот, я таксама яго падпісваў. Это быў зварот за тое, каб надпісы былі беларускія на магілах паўстанцаў, падпісваў і збіраў подпісы за гэта. І вы кажаце, што менавіта пасля таго звароту беларускі МЗС сказаў, што і мы ж вось таксама, мы робім, мы звярталіся, мы трымаем пытанне на кантролі. Я ўпэўнены, што гэты наш другі зварот, я ведаючы гэтую сістэму, як яна існуе, і гэты наш другі зварот, ён будзе не без выніку. І пасля другого звароту таксама недзе там паварушацца, нейкія пойдуць тут сігнальныя імпульсы па нервовай сістэме аўтарытарызму. І нешта зноў зрушыцца. Але я хацеў бы яшчэ таксама зачапіцца за адны вашы словы, спадар Алесь, якія, я думаю, трошки іначай. Вы сказалі, што пахаванне, калі будзе перапахаванне тут у Вільні, то это будзе азначаць, што Каліновскага пахаваюць на найвышэйшым дзяржаўным, на самым высокім дзяржаўным узроўні. Але гэта будзе літоўскі дзяржаўны ўзровень.
А мне важно, я лічу, што важна нам дабівацца, каб гэта быў беларускі дзяржаўны ўзровень. Патрошку штурхаць да гэтага, каб урэшце і на найвышэйшым дзяржаўным узроўні беларускім Каліноўскі быў ушанаваны. Я нават пытанне задаваць не буду, таму што чуў гэтым вухам, як тут гаспадар Смалярчук кажа, неправда, не згоднае, не так уж і было, калі ласка. Не, у апошнім з меркаваннем цалкам згодны. Трэба дабівацца на самым высокім узроўні. Трэба дабівацца, трэба за гэта змагацца. Мы будзем за гэта змагацца. Ну вот, што гэта адбудзецца вот зараз, это, прабачце, это не веру. Что датычыцца, я сказаў, што неправда, ну, я меў на увазе, вот, не то, што неправда, а просто гаспадар Андрэй, відаць, не зусім ведае сітуацыю з праваслаўнай царквой, за яе стаўленнем, да, да Каліноўскага. Каліноўска для праваслаўнай царквы, рускай праваслаўнай царквы ў Беларусі. Это адзін з галоўных гістарычных ворагаў. Яна будзе ўсё рабіць да тое, каб просто не дапусціць гэтага пахавання. А яе пазіцыя даволі моцная в Беларусі. Я просто в свой час, ну, можа, такі прыклад, прыгадаю сваёй уласнай гісторыі, калі 10 таму я сустракаўся, размаўляў з прафесарам тэалогіі Мінскай духоўнай семінарыі. Ён жа настаятель Сынкавіцкай царквы, і зайшла гаворка пра Каліноўскага, ён просто выйшаў з сябе, пачаў крычаць на мяне і сказаў, што яго трэба выкапаць і яшчэ раз павесіць. І гэта не стаўленне аднаго нейкага асобна ўзят, дарэчы, прафесар тэалогіі, гэта бацюшка у царкве, хрысціянскай царкве. Это ставление, это фактично иллюстрировалось ставление, ну, велизарной массы русского православного духовенства, русской православной церкви в Беларуси. И, разумеется, так само это вельми ризиковано, когда мы зараз починаем эту процедуру и намагаемся, как поховали в Беларуси, вот ведаючи ситуацию с православной церковью, с ее ставленнем, якая, ну, у нас не только ж фактор религийный, это фактор еще и политичный. Что будет с палечками Каліновскага? Гаспадар Андрэй сказал, без пытання адразу адкажу. Гаспадар Алесь, вот, як вы думаете, калі Александр Григорович Лукашенко абвесціць, што ён пахавае Кастуся Каліноўскага так, як належыць хаваць Кастуся Каліноўскага, што зробіць мітрапаліт Павел? Але пытанне з праваслаўнай царквой, яно, ведаеце, гэта ж тое самае пытанне, што і з Александром Григоровичем Лукашенко. Так, тое паўстанне, ну, было, што было. Это балючая спадчына для праваслаўнай царквы. І традыцыя гэтага стаўлення яна ёсць. І трэба, каб... Это таксама работа для грамадства. Это таксама работа для грамадства. І царква частка гэтага грамадства і мусіць урэшце стаць з рускай праваслаўнай царквы беларускай праваслаўнай царквой. Дарэчы, вот дыскусія тут у нас паміж двумя, але вось гаспадар Алесь звярнуўся ў залу, я сапраўды тут бачу гаспадара Шрамко. Не хочаце нічога сказаць? Зараз перададуць мікрафон. Да. Мне падаецца, што такая сакралізацыя занадта... Бліжэй, калі ласка, мікрафон, да. То мне здаецца, што я больше склоняюся до того, каб захаваць менавіта ў Вільні. Таму што сапраўды гэта Вільня, гэта частка традыцыі, гэта частка гісторыі беларускай. І куди гэта, што там у Мінску хаваць, гэта ніяк не тычыцца да гісторыі. Але вот вы не скажете, якое все ж таки ставление у русской православной церкви до особы Каліновскага? Ну, я думаю, там розныя, там ёсць, я думаю, што гэта не галоўнае вот это такое меркаванне, што мы замінілі там выкапаць, там што нешта зрабіць. Просто у царкве ёсць розныя людзі, ёсць такія вот экстрэмісты. Не важно, что яны там профессора. Какие профессора у семинарии? Там такой уровень, что слово профессор, это ничего еще не значит. Тому есть розные, есть такие экстремисты, але сапраўды, як гаспадар Дядько сказал, церква вельми, белорусская церква вельми православие, нарешті, увогуле глядзіць проти уладзе. Калі улада нешта скажа, што так трэба рабіць, то это зробіць. Што хочеш зробіць? Нават калі скажуць, там будзе в Такефалеве еще што зробіць. Все, што только што скажеце улада. Скажеце гэта улада, я не ведаю.
навряд ли. Мне здається, что вот мне так, я послухав, мне так здається, что было правильно, как бы, вот этот белорусский элемент у читания Калиновского, как он был отлюстрован. Ну, написано там здесь, что это не только по-литовски, либо белорусскую, что это белорусский день, что это было достаточно. Зрозуміло. Дякую велике. Дякую. Господар Олегович, ну вот вам сказали, як скаже Лукашенко, так і буде. І з церквою, і з урочистостю поховання, і з усім остальним. Я допускаю, что Александр Егорович может завтра пригадать, что он сам диктовал Калиновскому в количестве текст «Мужицкой правды», особисто его ведал и вельми любил. Только коли казать уже серьезно, то это ну, просто какой-то может быть аргумент, что Александр Егорович завтра скажет. Потому что не скажет. Но вот коли будут приниматься некие решения вот, на такие позитивные перезахования, это навряд это он будет оглушивать. Тут ніхто буде робити усі менше. І ну, от серйозно не думати про це, що він там скаже. Ну, шмат що говорить наогул. Але, ведаеце, нават калі вот казаць сёння про эту ситуацию с белорусской незалежностью, про 8 снежня, про то, что насовывается, про что так постоянно, и великий дякую Владимир Маскевич пише и говорит. Можна так сапраўды, я ведаю, такое есть уже меркаванне, что трэба трымацца за Лукашенко. Это вот некий гарант, ну, за свою ўладу, але за беларускую дзяржаўнасць трымаецца. І ведаю, что уже добрая опиния наконт того, что трэба, каб ён заставаўся и так далее. Але, разумеется, вот давайте оценивать не просто слово человека, мы же не ведаем, что там реально отбывается в той интеграции, а его деяния. Деяния, то есть вот, ну, не ведаю, ну вот на его месте інший чоловік, от ситуація вельми тяжка відносно з Росією. Що робити? Поворочитися до Європи, шукати інших союзників, розвивати білоруську мову, літературу, масовувати свідомість білоруську. Ну, є деякі речі, які просто відомі з історії інших народів і країн. Тут не треба винаходити нечто інше. Це у нас робиться. Гэта у нас робится, разумеется, можно сказать пригожее слово, я это пробушало на початку года с наших Александра Григорьевича, дорогого, что там все пойдут замахаться за Беларусь, под аплодисменты там присутных на его встрече там, с людьми. Ну вот як можно к этому верить, когда мы живем в этой краине, мы ведаем реальную политику. То, что отбывается у школах, то, что отбывается в историчной памяти. Кольки у нас историков, которые могут свободно працаваць, і в галіне беларускай нацыянальнай гісторыі, напрыклад, і працаваць пры гэтым заставацца ў межах дзяржаўных устаноў беларускіх. Пачалася сапраўдная дыскусія. Спадар прафесор, калі можна вот сюды, каб вы патрапілі ў камеру. Хорошо, каб вы... На Humanities. Так. Я не так давно познайомився з дискусією після артикула Віктора Мартиновича. Почав думати для себе, за кого я. Але зараз не про саму, не про змест переносить и переносить, а про то, что human, что другим словом у небелорусском университете в назве позначено. Мы все люди, и порядка 20 людей были випадково знойдені на горы. Говорка зараз іде про небожчиков, жихаров неба или покойников, которые должны были и должны успокоиться. Мы взяли Калиновского и делимся 50 на 50, переносим. А Сираковский, накольки не дотягивая пунктов до героя, а ты 18, что остаются безыменными, мы их тут кинем, альбо на отказность литовских владов покинем. Давайте подумаем, говорячи про такую серьезную дискуссию из пункту гледжання людей, human. Може, це люди хотіли, щоб ці Сираковські його колежонки поховали, а може, прах розвіяли. Їм здарилося зникнуть, бути загубленными тут. І сакральність місця, і пам'ять, і ефект, уже говорю, як професіонал, який музеями займається інситу на місці знаходження, максимально від того, де смерть напаткала цих людей. Пробачте. Сапраўды, спадар Андрэй, вот мы зараз говорим про перанос парэшткаў Каліновскага, але шмат все-таки ёсць іншых спраў, людзей, парэшткаў, якіх сёння, можа быць, варта было б найперш заняцца пераносам, а вот про Каліновскага
ну, как бы думать, марить у будущем, як спадар Олесь сказал. Вірш був советский час, да? Это треба не мертвым, это треба живым. Спадар Олег Трусов, Крилатська. Про камеру не буду нічого говорити вже. А не треба, я не боюся камери. Особливо після той голодовки, якою я виділився, мені вже нічим не спало. Я кажу, особливо після той голодовки, того збиття, я нічого не боюсь. Хай боються ті, хто мене бив. І кримінальна справа не скончена. Суд ще буде, але це потім. Я що хочу сказати. Я на це питання гляжу як політик. Справа в тим, що б було, щоб на просьбу литовського боку наша інтелігенція не звернулася від переносів. З'явилося в газетах «Русский мир», що білорусам він не нужен. Бо почалося все в літературній газеті в Маневській. Дискредитація Калиновська почалася, ну, як мінімум, годов 15 назад. Почитайте «Русские подручники». Я недавно написал «Историю России», я прочитал 35 подручников. Да, для русского мира Калиновский – это самое страшное, что может есть. И он не утек в Париж, и он пошел на Шибеницу и писал, что любит Беларусь. Тому для нас Калиновский – это то же самое, что, ну, допустим, я могу поравнать их Россией Полоцк. До речі, померла вона не у Білорусі. І з її мощами, переносом, ну, шмат можна сказати. І коли її вертали у Полоцк, тисячі білорусів, я з димки, 10-й год, як вся Білорусь удільничала в переносі мощі. Як большевики скривали цю мощь. Потім, як вона знову вернулася на війна, символ Білорусі і Калиновський – то же саме. Это один герой, який трапив в советские подручники от початку до конца. Тому всі білоруси його ведають. Назовите мені ще хоч одного героя, якого ведали всі. І комуністи, там, соціалісти, і хто завгодно. Ведають усі. І от ситуація. Як ми не підписали цей зворот, цим скористалися всі вороги Білорусі. Зворот з'явився. Наш. З'явився другий зворот. Так само не кепсько. Це говорить, що у нас справжня демократія. Что кожен выказывает свою думку. Но после этого з'явився Мазурюка лист, и он уже каже, что да, сакрально, это все наш герой, той самый, який називав польським діячом, і писав, що это, так що влада отреагувала. Перемови поміж міністрами заміжних справ Литви і Білорусі по Калиновському на днях відбулися. В інтернеті є вже звісно, що говорили. Ми не ведаємо, про що говорили, но говорили. І тепер ситуація для нас вельми проста. Коли литовський бок офіційно звертається до Лукашенка, то спробуй не забери Калиновського. Як буде виглядати сьогоднішній режим, коли не забирає національного героя часов комуністів? От уявляєте ситуацію? Забери Калиновського, буде як поховання Бикова. Прийде, я думаю, не менше, може більше. Може прийде більше. Тому наше сумління господарського чисте. І коли поховають Роса, я з задоволенням приеду покладу квітки. Коли дадуть на Білорусь, а такое може бути, то, конечно, годно поховають. І всі ці влади приходять, відходять, но коли зараз, допустим, Калиновський вернеться, і він допоможе нам заховати незалежність. І, до речі, Калиновський, це коли ми стратимо Калиновського, ми стратимо все. Чому така кампанія була спочатку русских подручників, тепер у наших газетах, а так ситуація вельми проста. Білоруси від Калиновського не відмовилися. Тепер м'яч на полі литовського уряду. Коли литовський уряд пропонує нашому уряду, то ми вже не відказуємо. Рішає уряд, і коли він не візьме Калиновського, це буде на його сумлінні. Коли візьме, скажемо дякую, поховаємо нормально. Що каже там про крижоломи, про все пробачство, історія, що тільки не було. Де гарантія, ну, що і в Вільні ніхто не здається. Здається, ну, от як знайшли Калиновського. От обвал. До речі, шукали могили повстанців ще при Польщі, пам'ятаєте? Копали, не знайшли. А от Бог дав, ми знайшли. Тому я за те, що ми разом з вами господарство виграли. Тому треба спиняти цю дискусію, треба спиняти лаянку і арештуватися до урочистого поховання Калиновського. Не вам не де. Читайте його руку почистити, і спинимо,
Гаспадар Олег Трусов загадаў нам спыняць дыскусію, але ёсць пытанні, і ўсё ж такі, як палітыку, я вам скажу, што, по-моему, так справы не робяцца, каб літоўскі урад зараз прапанаваў беларускаму, а націка возьміце, забярыце. Ўсё ж такі беларускі урад павінен у дадзенай сітуацыі звярнуцца. Але з іншым пытаннем вось да вас, ўсё ж такі, калі гаварыць пра геапалітыку, у гэтай сітуацыі, калі размова ідзе пра паглыбленне інтэграцыі і гэтак далей, для беларускай улады з'яўленне на тэрыторыі Беларусі магілы Каліноўскага было б такім добрым аргументам паказаць, што мы ж незалежныя, мы ж тут суверэнныя і гэтак далей. Дэманстрацыя. Думаю, гаворка ідзе сёння, калі казаць пра ўладу, як я это разумею, не палітыка. Хутчэй пра імітацыю беларускай незалежнасці і барацьбы за яе. Просто пра імітацыю. Ну, Каліноўскі, можа быць, дапускае нейкай такой разменнай манеты. Там у нейкіх спрэчках там Пуціна і Лукашэнкі. А вот мы зараз пахаваем, а што вы на гэта скажете? А можа там скінеце цэны на нафту, там нешта яшчэ? Можа танней атрымаем? Разумееце, ну, вот як да гэтага сур'ёзна ставіцца, і мне падаецца, што гэта проста рэч такая трохі ганебная, наогул ставіць так праблема. Я хочу звярнуцца да таго, што казаў прафесор Калваска. Бо я не палітык, я гісторык. Для меня таксама вельмі важны аспект, такі вось гуманістычны аспект, чалавечы аспект. Я разумею, што ў гэтай спрэчцы мы сёння гаворым пра Каліноўскага, пра нейкі сімвал. Сімвал барацьбы, сімвал незалежнасці, але ж гэта быў чалавек, які жыў, які змагаўся, які памыляўся, які, дарэчы, абвясціў, далучыўся да паўстання, студзеньскага паўстання праз тыдзень пасля таго, як пачалося ў Варшаве, таму што ён разумеў, што паўстанне не мае шансаў на перамогу, які пісаў мужыцкую праўду і, то есть, хацеў сказаць эту праўду. І вот, дзякуючы, дарэчы, літоўскім калегам, мы знайшлі гэты 6-й нумар мужыцкай праўды, які не быў апублікаваны, быў чарнавік, але 6-й нумар апублікаваны зусім іншы быў. То есть, это все непросто, это все складана. Яго лісты з-пад шыбеніцы і развітальны верш Тамарыскі Чарнабровай — это жывы чалавек. Калі гэта разумееш, я просто трохі абураюся як гісторык, што ён становіцца нейкай разменнай манетай у палітычнай гульні. Не выйграе Беларусь нічога. У плане палітычным, я ўпэўнены, мы нічога не выйграем. Ну, можа, там на цэн скінуць там нейкую цэну там, вось на што-небудзь там. Але мы прайграем проста ў сэнсе культурным, прайграем проста ў сэнсе хрысціянскім, мы прайграем, калі пойдзем на такую нейкую, ну, не веду, сделку там, не сделку. Реагую. Ведаеце, я прымаю розныя аргументы. Я прымаю эстэтычны аргумент, які вот прагучаў Зенона Пазняка. Я прымаю аргумент гістарычнай справядлівасці, калі гаворыць пра тое, што ну, вот, ён быў тут павешаны, ён тут пакутнікам стаў за свае ідэалы і таму мусіць тут ляжаць. Але я абсалютна адкідаю аргумент пра тое, што вот мы тут займаемся палітычнай гульнёй. А калі вы кажаце, што вот у прынцыпе добра было б пахаваць яго ў Беларусі, ну але цяпер пры гэтых уладах это не добра, гэта не палітычная гульня. Я думаю, што мы дадзім слово вот прадстаўніку беларускай эміграцыі, які хоча адказаць зараз гаспадару Андрэю. Но я не лечусь иммигрантом, хоть и живу с 2006 года в Польше. Приехал на программу Калиновского, был на тых подеях на площади Калиновского. И хотел тут просто сказать, что эта наша дискуссия вельми поздно началась. Коли мы все державники, националисты, патриоты, мы повинны эту дискуссию были почать, как только стало ведомо, что знайдені парижські повстанці. Одразу ми почали розмовляти про це, повинні були. Ми згубили час. І весь час ми губляємо час. Про те, що Каліновський знаходиться на горі Гедемі, на іншій повстанці, було відомо. Сержук Вітушка, світлої пам'яті, Сергій Харевський, Сергій Дубовець займалися цією темою, досліджували, робили спроби, литовський бок просто був непробиваем. В учні білоруської гімназії, яка тут є, наставниками ходили кожен год, кветки там клали, ушановували пам'ять. Потім, коли вже почалось тут найновший час, коли все можна знати, бо про це не знайдеш в інтернеті, бо тоді не було інтернету, це писали в якій-небудь газеті, яку там не знайдеш зараз ніде, там в бібліотеках. Коли з'явився інтернет, то, на жаль, у Вільні
не было таких массовых ушанований памяти Калиновского. Только тому, что день его смерти, ну, были, конечно, там круглые даты, но каждый год день его смерти, 22 сакавіка, побач знаходится с 25 сакавіка. И наша белорусская громада в основном святкавала 25 сакавіка, и просто люди особисто приходили хтосьці приватно там, на Лукішскі пляц, ускласти кветки, там, хтось ішов на гору Гедеміна, хто ведав, наприклад. Нам Сергей Дубовец показал. И тому мы ось, створили, там больше у нас есть такая инициатива «Белорусская национальная память». В 2010 году собрались, и 15 человек приехали сюда в Вильню и организовали первый такой день памяти Калиновского. Я допускаю, что тут и ранее что-то было, но не было каждый год, не было в таком формате, что это таки наш герой, такая дата. И с 2010 года старались каждый год робить. В этом году, ведаючи, что будут урочистости, ведаючи ставлення литовского боку и ситуацию в белорусской диаспоре, якая вельми, на жаль, слаба, мы приклали шмат намагання, господар Олесь, я, іншие люди, тут Олесь Адамкович, тут Вика Кардиська, якая тут есть, Валентин Стех, это представники ось апошние люди, кого я назвал тут белорусской диаспоры, каб организовать на узроўні День памяти Калиновского, шествия, урочистости, археологи выступили, которые все это шукали. Наша мета была показать, что нам Калиновский важен. Потому что я был на раскопках, когда еще кости лежали там, в этих ямах. Давайте ближе до сегодняшнего дня. До сегодняшнего дня. Вы правильно, господар Андрей, сказали, что треба это сделать на державном уровне Беларуси. И у нас створений громадський комітет вшанування пам'яті. Ми ж обмірковували, що можна зробити. І ми хочемо звертатися к Міністерству оборони Білорусі. Хай присилають гонорову вартість. Це перше, що вони можуть зробити на державному рівні. Друге, сябри, не отримається Калиновського зараз перенести в Білорусь. Але давайте зробимо меморіал Калиновського і всім повстанцям. Всім тим тисячам, хто змагались. Як у всіх державах випити імена героїв. Хай буде така стіна, монумент, не ведаю. Все, вот это наш потенциал, який ми звертались, які влади почули. Хай не зроблять монумент. Давайте этого добиваться. Как это не пропала наша вся энергия. Дякую, великий. Дякую. Я думаю, що приспів час дати слово чоловіку, якого лічать відказним за з'явлення самого зворота. Ну і як зараз прогучало, отримується тут політичну провокацію, там дивіденди зараз на гэтым робить. Владимир Мацкевич, калі ласка. Господар Владимир, калі ласка, подойдите сюда. Да, только, видать, там... Да, вот. Ведаеце, я ніяк не чакаў такога резонансу ад гэтага звароту. Сапраўды, некалькі дзён таму літаральна я пачаў, патэлефанаваў літаральна 5 людзям, ну і далей мы з гэтымі людзьмі звярнуліся да больш шырокага кола і раптам вось усё гэта. Я думаў, што гэта будзе як звычайна тое, што я раблю, вядома, у невялікім коле сяброў, тых, каго гэта тычыцца і так далей. Я спачатку, калі ўскрыліся гэтыя парэшткі ад эксгумацыі, не наўмыснай, я падкрэсліваю, выпадковай эксгумацыі, прыроднай з'явы, ўскрыліся гэтыя парэшткі, сачыў за тым, што адбываецца. Як сачыў? Цікавіўся. Гэта не моя справа, так, як я лічу, чым я павінен займацца. Але, ведаеце, як калісьці Шарль де Кастер пісаў у сваім мастацкім творе «Пепел клааса грукае ў маё сэрца». Так вось, пепел, попел, косткі Калиновскага грукаюць у маё грамадзянскае сэрца. І раз так выпадкова здарылася, ці натуральным чынам, то цяпер гэта паўстала сапраўды як грамадская з'ява. І, ведаеце, героі часам
змагаюцца і пасля сваёй смерці. Зараз над Беларусю навісла страшная пагроза. Мы можам згубіць нашу незалежнасць, суверэнітэт цалкам. Таму вось гэтае груканне ў сэрцы рэшткаў Каліноўскага і пабудзіла мяне падштурхнуць гэты працэс. І што я бачу зараз? Я бачу, сапраўды, як вось падкрэсліў спадар Олег, дэмакратыю ў нашым грамадстве, незалежным грамадстве, незалежным ад гэтай улады, ад гэтай дзяржавы. Я не веру, таксама, як спадар ужо Алесь Смаленчук, мой сябра, я лічу, таксама не веру гэтай дзяржаве ні на грошы. І вось чаму. Амаль у адзін дзень з'явілася два выказвання шаноўнага Зенона Пазняка пра сакральнасць. Сакральнасць парэшткаў, сакральнасць Вільні. І раптам чалавек, які ганьбіў Каліноўскага з боку ідэолагаў гэтай улады, амаль тымі ж словамі кажа пра сакральнасць Вільні і сакральнасць рэшткаў. Ці можна верыць гэтым словам пра сакральнасць, калі яны гучаць ад скажем так, не проста палітычных праціўнікаў? Я разумею, якую бурю мы паднялі. Гэта і палітычнае пытанне, гэта і пытанне культурнае, гэта і пытанне гістарычнай навукі, гэта і пытанне эстэтычнае, гэта рэлігійны канфлікт, пра які ўжо тут гаварылася паміж двума галоўнымі канфесіямі Беларусі. І гэта гуманістычнае пытанне, пра якое казаў гаспадар Клабаска. Мы ускрылі шмат, як бы это сказать, не хочется нечто негативное казать. Мы ускрылі сутнасць, шмат сутнасных рэчаў у беларускім грамадстве. Таму, я думаю, тут трэба быць вельмі асцярожным. Я нават пост такі напісаў у сваім фейсбуку, я шмат ужо гаварыў, і вось гаспадар Зміцер там інтэрв'ю браў там у прямым эфіры і так далей, пра гэта, нерв нейкі. То калі гэта чапляе, ні аднаму мне героі, парэшткі герояў грукаюць у сэрца. Шмат каму я бачу тут неабыякавых людзей. Калі гэта ёсць, то давайте сапраўды перад тым, як абразіць апанента, перад тым, як выказаць сваё катэгарычна ісціннае выказванне, палічым до 10. Подумаем, што паважаныя людзі маюць не такую, як у мяне, пазіцыю, выказваць не такое меркаванне. Давайте абмяркоўваць. І я сапраўды, дзе мой выступаў зараз беларус з Прагі, забыўся. З Варшавы. З Варшавы, да. Вы маеце рацыю. Наша вялікая памылка, што мы не пачалі абмяркоўваць гэта з тымі людзьмі, якія ўжо шмат год займаюцца гэтай справай. Але ж, калі я падштурхнуў гэта і вось узнялася гэта хваля, да мяне сталі прыходзіць людзі і распавядаць, што я тут не маю рацыі, я тут гэтага не ведаю. Адзін харэўскі у Цягніку пакуль ехалі, мне столькі ўсяго распавядаў, чаго я не ведаў пра гэта, хоць і сачыў за гэтаю справаю. І сапраўды я стаў вагацца. Вагацца у рацыянальным сэнсе, але ж у сэрцы грукае. І таму я павінен мець пазіцыю. І трэба размаўляць з усімі. І спадарваце, падсумоўваем. Да. Ведаеце, чаму мы маўчалі? Это мяне не тычыцца, я ў дадзеным выпадку маўчаў, таму што лічыў, што гэта не зусім моя справа ўмешвацца ў гэтай рэчы. А чаму спецыялісты, гісторыкі, краявзнаўцы, грамадскія актывісты, так далей, займаючыся гэтаю справаю, не паднялі гэта да грамадзянскай дыскусіі. Ведаеце, мы вельмі маўклівая нацыя, мы нардычная нацыя. Нам часам хапае таго, што я штосьці разумею, а астатнія як хочуць. Ведаеце, калі мы не пачнем дыскутаваць, абмяркоўваць і разам, незалежна ад указаў
Лукашэнкі, там, мітрапаліта, кагосьці яшчэ, замежных нашых лідараў, калі мы не пачнем прымаць рашэнні, адказныя рашэнні, пасля грунтоўнай, прынцыповай, вострай дыскусіі, заўсёды намі будзе нехта кіраваць. Кіраваць звонку, кіраваць выпадкова, кіраваць такім ці іншым чынам, і мы не будзем сапраўды самастойнымі. І таму для мяне гэта быў крок. І, дарэчы, як тут адзначалі некаторыя, станоўчы крок. Можа, не такі адназначны, але ж станоўчы крок у гэтай барацьбе з надыходзячай магчымай пагрозаю аншлюса. Давайте ўсё ж такі, я не, хоць і светскі чалавек, але не атэіст, але і да машчэй святых таксама стаўлюся, ведаеце, мошце машчамі. В дадзеным выпадку для мяне гэта не рэлігійнае пытанне. Шанаванне герояў – это адна справа. Сімвалічны удзел нашых загінуўшых небожчыкаў, герояў у нашых сённяшніх справах – гэта можна толькі вітаць. Дякую. Каліноўскі жывы. Дякую вялікі. Я так разумею, что ни один бог другі не пераканаў апошні шанец. Спадар Алесь, коротко, самый железобетонный аргумент, які б доказывал вашу позицию. Не хочу ничего казать больше на контраргументу. Я просто хочу сказать, что, слухаючи все гэта, я подумал, чего бы нам зараз не зрабіць петицию с протестом супраць интеграции. Подписать сворот белорусской интеллигенции до президента Беларуси, до президента России, что мы протестуем. И вот это будет такие, мне кажется, вельми добрый вариант, и покажет, что наш раскол – это такая внутрисемейная спрэчка. Бачце, спадар Алесь, я думаю, што калі б не наш зварот па Каліноўскім, то у вас не было б ідэі стварыць петыцыю пра зварот супраць беларуска-расійскай інтэграцыі. Значыць, меў сэнс наш зварот нават у дачыненні да вас. І два моманты, якія я хацеў бы сказаць напрыканцы. Першы момант. Калі я чытаю інтэрв'ю з некаторымі беларускімі палітыкамі, то у меня такое выражение, что этой политики протягивают жить в 1999 году. А на дворе у нас 2019 год. И вот вельми важно, как мы памятали, что в этот час ён ідзе, и ничто не стоит на месте. Это первое. А другое, что, як бы не кончилась гэтая справа, ці так, ці Каліноўскі будзе пахаваны тут у Вільні, і тут будзе гэтая святыня для беларусаў, ці літоўскія ўлады зробяць рэдкасны для палітыкаў жэст высакароднасці і дальнабачнасці і прапануюць беларусам пахаваць Каліноўскага ў Беларусі. У кожным разе Каліноўскі будзе аб'ядноўваць беларускі і літоўскі народы. Дякую вялікі, спадар Андрэй, як сапраўдны альбо палітык, альбо пачынаючы рок-зорка. Таким чынам не ставім кропку, потому что дыскусія была цікавая, але да паразумення, да адзінай пазіцыі не прыйшлі. Ну і ў такім пытанні, я думаю, што цяжка прыйсці, але тым не менш, нягледзячы на тое, што мы пачалі са слоў, што гэта з'яўленне гэтага зварота раз'яднала нават інтэлігенцыю, гэта вот пацісканне рукі сведчыць, што не раз'яднала, Каліноўскі аб'ядноўвае, і дзе б ён не быў у Мінску ці ў Вільні. Дзякую вялікі ўсім. Да сустрэчы.